Галоўнае для нас, як знішчалася гэтая культура. Потым, калі ўжо было забрана Вялікае княства, гэта падзелы Польшчы, так званыя падзелы Рэчы Паспалітай, гэта канец 18 стагоддзя, калі аб'ядналася Нямеччына і Расія, і Вялікае княства разабралі. Адбылася, як кажуць, гістарычная мара з двух бакоў. Што адбывалася? Значыць, як толькі гэта было зроблена, першым чынам было вынішчэнне. Вынішчэнне архіваў і бібліятэк, звязаны з уніяй. 80% было в уніяцтве. І культура беларуская, яна ў асноўным канцэнтравалася вакол уніяцкіх кляштараў. Унія была галоўнай рэлігіяй. Вось гэта ўсё вынішчалася. Быў забаронены базылянскі ордэн, былі потым забаронены кляштары, была вынішчана гэтая літаратура. З 30-х гадоў, з 830-х, асабліва пасля паўстання 831 года, пачалі рыхтаваць знішчэнне уніі. Найшлі такого Семашку, я вам паўтараю агульны факт, але коротко, каб канцэптуальна было зразумела, які стаўся епіскапам. Это быў здраднік, які і праводзіў гэтую палітыку знішчэння уніі. Дакументы захавалі, як адбывалася. Значыць, усю літаратуру, уніяцкія архівы, богаслужэбнікі, карціны, ўсё палілі ў манастырскіх печах. Але гэта быў доўгі працэс. І асабіста Семашка даў загад, скажам, у Жыровіцах, паліць на плошчах. Яшчэ Мальціс прыводзіць такія дадзеныя, што ёсць 5000 назваў кніг, толькі назвы засталіся, а кніг няма. І тыя літаратуру, богаслужэбную, ўсё, якую спальвалі, адначасна ў гэтай літаратуры былі мастацкія творы, это вядомая традыцыя, это ўсё было знішчана. Дык вот, 5000 Мальцісу было вядома, а можа быць 50 тысяч невядома. Гэта было вынішчана ўсё, было выпалена. Засталіся факты, якія прыводзяць вот тут Калубовіч, калі ігумен аднаго манастыра на Віцебшчыне піша, што, значыць, ён в течение там 2 недель паліў печ вот этими, актами всеми, и теперь в верном мне монастыре не осталось ни одного древнего акта. Гэта была палітыка. І вось у 1865 годзе у адным з такіх манастыроў у вуглі, якім палілі печы, знайшлі 10 аркушаў, 10 лісткоў Тураўского Евангелия 11 стагоддзя. Его спалили. Спалили. Вот что адбывалася. Это было страшное аутодафе. Страшное. Пасля таго, як было вынішчана, потым образы былі спалены, всё. І зараз, я удзельнічаў у экспедыцыях, калі гэты збор помнікаў стваралі, это 70-е гады, 60-е, 70-е, ездзіў таксама па Беларусі. І яшчэ проста дзіўна, як это ў нас яшчэ нешта засталося. Яшчэ ёсць музеі, яшчэ нейкія ёсць рэшткі нічого засталося. Пасля гэтага татальнага вынішчэння. І, не, паўтараю, не стыхійнага, а канцэптуальнага. Потым, это один момент, уніяцкая літаратура і уніяцкія абразы. Потым, калі ўжо гэта было зроблена, это сярэдзіна 19 стагоддзя, тады вынішчэнне, і на гэта ўжо бралі ініцыятыву на сябе ў асноўным рускія святары. Вы ведаеце, што такое была руская праваслаўная царква, як і цяпер, РПЦ. Это была дзяржаўная установа. Вы ведаеце, як это было, это Пётр Жахлівы это зрабіў, і яны праводзілі ўсю дзяржаўную палітыку, тым ліку паліцейскую. Дык вот, засталося шмат фактаў, як яны мелі, епіскапы мелі пэўную, правы, аўтаномію, яны маглі рабіць у сваіх епархіях, што хацелі. Потым і гэта рабілі. Скажем, у 19 стагоддзі увесь смаленскі архіў быў спалены беларускі па загаду епіскапа рускага. Это засталіся факты. І вот тады, ужо калі Расія ўмацавалася на гэтых землях, тады была задача менавіта праз папоў, праз церквы спальваць усе беларускія тэксты. Тыя архівы, якія яны забралі, бо потым яны ўжо апамяталіся і потым пачалі архівы вывозіць. Спачатку вывозілі розным прыватным чынам, а потым гэта была ўжо канцэптуальная палітыка, якая вывозіла архівы ў Маскву, у Петербург і гэтак далей. Метрыка Вялікага княства Літоўскага, пра якую я казаў, поўнасцю вывезеная ў Расію. Спачатку ў Петербург, потым падзялілі з Масквой. І цяпер яна знаходзіцца там. Все это 566 тамоў. Так вот, тады пачалі архівы, і што засталося, і што накапілася, вывозіць. І што вельмі істотна, што мала ёсць у літаратуры, але Голубович пра это піша. Тады, асабліва от пачатак 19 стагоддзя, тады, калі быў яшчэ імператор Павел, і это дзейнасць чартарыйскіх, яна была, чартарыйскія былі адукаваныя разумныя людзі, і яны падкаціліся пад імператара, і яны добра выкарысталі гэты момант у сваіх інтарэсах. Скажем, Мікола Ермалович, ён лічыў, што ўвогуле паланізацыя пачалася толькі з пачатку 19 стагоддзя, калі дзейнасць чартарыйскіх і калі знішчалі унію, калі не было альтэрнатывы, калі беларусы проста самі ішлі ў каталіцызм, паланізаваліся, таму што не хацелі прымаць нічога рускага. Дык вот, чартарыйскія, яны праводзілі такую палітыку, Павел ішоў ім насустрач, каб усё, каб, ну, захаваць усё, так сказать, аб'яўлялася польскім, і каб нейкія мець з этого дывідэнды. І вот тут прыводзіцца такі факт, што дырэктар публічнай варшаўскай бібліятэкі, нейкі Лінде, это недзе 819 год, атрымаў дазвол збіраць кнігі, літаратуру па Беларусі. І ён сабраў 50 тысяч кніг і вывез у варшаўскую публічную бібліятэку, якая налічвае некалькі тысяч кніг. Рабаванне ішло з глубоко. Гэта таксама выкарыстоўвалі магчымасць, таму што яны мелі, было царства польскае, яны мелі трошкі іншыя магчымасці. Гэты факт гаворыць аб тым, як расійскія, вот скажем, тая Трэцьякоўка, Румянцаўскі музей, музей Асалінскіх у Львове, публічная бібліятэка, ўсё гэта аснована на беларускіх матэрыялах, вывезеных, абрабаваных з Беларусі. Колубович прыводзіць тут гэтыя факты. Вот што адбывалася. І мы, калі былі студэнтамі тэатральна-мастацкага інстытута, 60-е гады, мы тады арганізоўвалі, ну, такія як бы суполкі, там всё было забаронена, але сутнасць тым, што мы ездзілі у Петербург, в Ленинград, і хадзілі па гэтых музеях, глядзелі там, што выстаўлена. Бо акрамя нашыя творы, што выстаўлена, мы гэта ведаем, а тыя, хто ходзіць, то всё рускае, што ж там, хто там што разумее. Вот, так вот, гэта выдавалася, асабліва гэтая оружейная палата, так званая. Вот там, калі будете ў Кремлі, ну, цяпер цяжка трапіць, но мы былі тады за Советским Союзом, вот там ляжаць гарматы, гарматы ўсе. Пачытаеце клеймы, это радзівілаўскія, это все беларускія клеймы, это беларускія гарматы ляжаць. Нічога расійскага, это всё нарабавана было. Вот. Так вот, на гэтым яшчэ стваралася, ну, шляхам фальсіфікацыі, адпаведна, всё стваралася, ну, вот, як быццам бы расейцы валодалі вот такімі фондамі, такой культуры. Потым ёсць такія кляйноты, якія ўкрадзены, вядома, што яны ўкрадзеныя, але яны ніколі нідзе не паказваюцца. Як найбольшы прыклад, это крыж Еўфрасінні Полацкай. То, што ён знаходзіцца ў Маскве, няма ніякага сумнення. Я асабіста гаварыў з дырэктарам Магілёўскага музея. Філіповічам у 64 годзе. І на яго вачах это ўсё рабілася. Ён мне даў прозвішчы ўсё, як гэты крыж вывозіўся. І нават прозвішчы іх гэбістаў, якія вывезлі это ў Маскву. І ўсё вядома. А то, што пускаюць усялякія там чуткі, што тут такі Краўченко быў, што вот, чуть не тут у Моргана, у Ротшильда, тут Амерыку вывезлі. Это ўсё даюцца, ну, такія фальшывыя хады, каб людзі думалі, што там недзе што. Крыж Ефросінні Полацкай знаходзіцца ў Маскве. Але это такая реліквія, што яны не могуць яе паказаць. Ён украдзены, ён украдзены. Як толькі б яны недзе это выставу паказалі, то адразу падавайце нам. Таму ён ляжыць там. І шмат такіх матэрыялаў, ну, шмат выстаўлена ў этой оружейной палаце, там шмат нашай зброі, всё это, всё подписано, что это там русское, всё, але это всё не так. Вот якое адбывалася рабаўніцтва. Яно было перманентным. Яно было перманентным і ў часы першай сусветнай вайны, другой сусветнай, і сёння, і ў савецкі час. Гэта ўвесь час адбывалася, і таму проста дзіву даешся, як мы яшчэ існуем. І тут, калі пачынаеш аналізаваць вот гэта ўсё, колькі было знішчана, і што это было не выпадковае вынішчэнне, а канцэптуальнае, цывілізацыйнае, то прыходзіш да высновы, наколькі магутнае было Вялікае Княства у культурным плане. Это была, я паўтараю, это была цывілізацыя. Беларуская мова гэта была не проста дзяржаўная мова Вялікага Княства, это была мова дыпламатыі.